Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табой пагарджае, асабліва за хворых і канаючых. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца чацвёртая. Езус нясе крыж на гару Кальварыйскую. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці. Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табой пагарджае, асабліва за хворых і канаючых. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца пятая. Укрыжаванне і смерць Езуса Хрыста. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, як в небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табой пагарджае, асабліва за хворых і канаючых. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Чытанне. Молися за нас. Мать Беззаганная, Молися за нас. Непорочная, Молися за нас. Невинная, Молися за нас. Святейшая, Молися за нас. Мать Наицудовнейшая, Молися за нас. Мать Доброй Рады, Молися за нас. Мать Творителя, Молися за нас. Мать Избавителя, Молися за нас. Панна Наимудрейшая, Молися за нас. Панна Хвалы Годная, Молися за нас. Панна Прославленная, Молися за нас. Панна Могутная, Молися за нас. Панна Ласкавая, Молися за нас. Панна Верная, Молися за нас. Душа Справедливости, Молися за нас. Царица Мудрости, Молися за нас. Причина нашей радости, Молися за нас. Святыня Духовная, Молися за нас. Святыня Хваленная, Молися за нас. Святыня Славная Побожности, Молися за нас. Божа Нестычная, Молися за нас. Свежа Давидова, Молися за нас. Свежа Скорсти Слоновой, Молися за нас. Золотый Доме, Молися за нас. Наша Завету, Молися за нас. Небесная, Молися за нас. Солнце Молися за нас. Здравление хворых, Молися за нас. грешных, Молися за нас. Утешальница засмученных, Молися за нас. Помог христиану, Молися за нас. Королева Молися за нас. Королева патриархов, Молися за нас. Королева пророков, Молися за нас. Королева апостолов, Молися за нас. Королева мучеников, Молися за нас. Королева верознавцев, Молися за нас. Королева панну, Молися за нас. Королева всех святых, Молися за нас. Королева без греху першеродного зачатая, Молися за нас. Королева небоузятая, Молися за нас. Королева ружанца святого, Молися за нас. Королева семью, Молися за нас. Королева супокою, Молися за нас. Королева Товариства Христового, Молися за нас. Королева Беларуси, Молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, Змилуйся над нами. молися за нас, Святая Богородица, Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молимся, просим Тебя, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела и православное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марии, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Христа, Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Да Тебе вечный сакрамент, Ушануй нас шчыра ўсем, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святлом веры прынясем, Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу, і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молимся. Боже, Ты найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць. Святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Бог заўсёды. Всеми нами прославленный, Найсвятейший Сакрамент, наш небесный Тестамент, будзь заўсёды пахвалёны, всеми нами прославленный, Найсвятейший Сакрамент, наш небесный Тестамент, будзь заўсёды пахвалёны, всеми нами прославленный, Найсвятейший Сакрамент, наш небесный Тестамент. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Трываем у часе нашых адвэнтавых рэкалекцый. Просім Духа Святога, каб Ён аднаўляў наша сэрца, аднаўляў нашу веру, аднаўляў нашы адносіны з Панам Богам, з бліжнімі. Просім Святога Духа Святога за рэкалекцыяністаў, ксяндза Рамана і да ўсіх, хто удзельнічае ў гэтай рэкалекцыі. Хай Дух Святы вядзе нас у гэтым святым часе нашага аднаўлення. Цяпер перапросім добрага Бога за нашы грахі, слабасці, каб мы маглі плённа перажыць гэтую святую імшу. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму, і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Чытаем мша грыгарыянская ў інтэнцыі памерлай Францішкі. Ойча Нябесны, беззаганная Панна, якая праз звеставанне анёла прыняла Тваё спрадвечнае Слова, напоўнілася святлом Духа Святога і стала святыняй Божай. Дай, просім, каб і мы, як яна, з пакорай выконвалі Тваю волю. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. У тыя дні Пан прамовіў да Ахаза такімі словамі: «Прасі Пана, Бога твайго, каб даў табе знак ці глыбока ў адхлані, ці высока ўгары». Але Ахаз адказаў: «Не буду прасіць і не буду выпрабоўваць Пана». Тады сказаў Ісая: «Паслухайце ж, дом Давідаў, ці мала вам, што дакучаеце людзям, дык вы яшчэ дакучаеце майму Богу? Таму Пан сам дасць вам знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць яму імя Эммануэль». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Прыйдзе наш Пан, Валадар Ён славы. Прыйдзе наш Пан, Валадар Ён славы. Пану належыць зямля і ўсё, што на ёй, сусвет і ўсё, што жыве ў ім, бо Ён заснаваў яго на морах і на рэках умацаваў яго. Прыйдзе наш Пан, Валадар Ён славы. Хто ўзыдзе на гару Пана, і хто стане на святым месцы Ягоным, той, у каго рукі бязвінныя і чыстае сэрца, хто не схіляў душы да марнасці. Прыйдзе наш Пан, Валадар Ён славы. Ён хто шукае аблічча Твайго, Бог Якуба. Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ключ Давіда, які адчыняеш брамы вечнага валадарства. Прыйдзі і выведзі з вязніцы палонных, якія сядзяць у цемры. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час Бог паслаў анёла Габрыэля у горад Галілейскі, які называўся Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана, і вось зачнеш ва ўлоне сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. І ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага. І дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарства яго не будзе канца». А Марыя сказала анёла: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе назвацца Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ось ужо на шостым месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Калі ласка, запрашаем бліжэй да алтара, хто мае жаданне. Рэкалекцыі — это магчымасць прыблізіцца да Пана Бога, штосьці пераглядзець у сваім жыцці. І Бог тут у цэнтры. Бог па-грэцку, на мове, на якой напісана Евангелле, значыць «Тэо». І ў нас ёсць Тэо лагальныя цноты: вера, надзея, любоў. Таму ў цэнтры гэтых рэкалекцый мы выбралі гэтыя тры цноты. І сёння на першы дзень прыпадае цнота веры. Бо з яе пачынаецца развіццё духоўнае, бо нават калі чалавек мае самую галоўную цноту любові і мае таксама надзею, усё ж такі яго дух развіваецца з адносін, якая заснавана на веры. І трэба, як у войску, таксама нам і любоў, нашу надзею абараняць, і абараняем мы яе, кажа апостол Павел, шчытом веры. А шчыты, як ведаем, у гісторыі ваеннай мелі розную схему. Былі драўляныя, былі металічныя. Мы ведаем сімволіку у Старым Запавеце з кніг прарочых, як Даніэль абвяшчае сон Навуходоносара, указваючы розныя матэрыялы, з якіх збудавана каралеўства. І, шаноўныя браты і сёстры, мы будуем каралеўства, Божае валадарства унутры нас ёсць. Але тыя матэрыялы, якія мы выкарыстоўваем, у кожнага адрозніваюцца. І сёння мы у самім паняцці веры спрабуем знайсці тыя матэрыялы, з якіх яна складаецца, каб яно было, можа, не столькі гліняным, як кажа прарок Даніил пра статую валадарства каралеўства персідскага, і, можа, яно моцнае ў нейкіх частках, як тая статуя, якую напісвае, частка жалезная, дзесьці ў веры мы больш моцныя, а ў нейкіх пытаннях мы слабыя. І там, дзе няма шчыта веры, уваходзіць у гэта месца сатана, як кажа апостол Павел, не давайце месца сатане. Як ён уваходзіць, то яго ўваход азначаецца словам «грэх». І вось такім чынам наша духоўнае жыццё выглядае як тэрыторыя, у якім ёсць войска наша і у якім ёсць шчыт. Як Якое наша войска? Наша войска — гэта падабенства да Бога. Мы маем розум, мы маем волю і мы маем памяць. Вось гэтыя тры рэчы, якія уподабляюць нас да Бога і якія будуць атакаваны ўсё наша жыццё. А інструментам да гэтага ачышчэння да гэтых сфераў служыць вера, надзея, любоў. І сёння мы разглядаем менавіта веру, падставу. І што ў гэтай веры вельмі важна? Вера, яна абараняе. Перш за ўсё абараняе. Памылка вельмі частая, тое, што верай спрабуем атакаваць. Праблема місіянерства ў тым, што калі хочаш евангелізаваць, святы Ян Павел II заклікаў: перш трэба евангелізаваць самога сябе, а потом іншых. Трэба перш сябе абараніць, чым атакаваць ужо зло ў іншых людзях. І айцец Пітарон, вучань святого Антонія Пустэльніка, які вельмі добра ведаў гэтыя змаганні на пустыні са злом, ён казаў так, што калі хочаш выганяць злога духа з іншага чалавека, перш выгані, перамажы загану, праз якую уплывае на цябе гэты ж самы злы дух. Што такое загана? Это нейкі сталы элемент твайго характара, праз які ты грашыш. Хцівасць, зайздрасць, гнеў, распуста, неўмеркаванасць, лянота, ганарыстасць. Праз гэта ён атакуе. І калі я спрабую зло выгнаць з майго асяроддзя, з маёй сям'і неаднойчы, з маёй парафіі, з таго месца, дзе я знаходжуся, перш мне трэба перамагчы гэта ў самім сабе. І тады я маю уладу над гэтым злом. Таму вось слова «імя», якое часта мы чуем і ў Евангелі сёння, яно вельмі важна ў духовным змаганні. Што такое імя? За імем стаіць, як кажа папа Леў Вялікі, калі не памыляюся, у ангелалогіі каталіцкай, імя значыць функцыю духа. Функцыю духа. Мы маем анёла Габрыэля, анёла Рафаіла, анёла Міхала. У кожнай з іх мае сваё імя. Напрыклад, імя Рафаіл азначае, што Бог аздараўляе, Міхаіл, хто ж як Бог. Габрыэль звязаны са словам Пана. Яны выражаюць функцыю, канкрэтную функцыю, добрую. А злы дух таксама выражае функцыю, толькі злую. І вось гэта функцыя можа знайсці ў маім сэрцы свой фундамент і пабудавацца, і выкараніць складана. Мы спавядаемся часта-часта, а не праходзіць. Таму што нават калі ён выгнаны споведдзю, галоўны экзарцыст, недавно, 4 гады назад памёр, Габрыэль Аморф, казаў, што споведзь — это самы галоўны экзарцызм. Зло выходзіць. Зло, не толькі грэх, але і дух, адказны за гэты грэх, адыходзіць. А Святое Пісанне што нам кажа? Евангелие ад Матфея, што злы дух тады ходзіць па пустынным месцам і, не знаходзячы адпачынку, што робіць? Вяртаецца і бярэ з сабою іншых, злейшых ад сябе. І ведаем, што у ангелалогіі ёсць іерархія духаў. Ось ёсць і хоры анёльскія, херубімы, серафімы, пачынаючы ад анёлаў, тронаў, панаванняў, моцаў. Таксама і у злых духаў есть сваё войска. Таму нездарма нават у Святым Пісанні чуем пра кіраўніка духаў Бельзебула, успамінаюць пра сатану. Вось трэба ведаць, што ў іх таксама ёсць войска, ёсць свая іерархія. І ты думаеш, што саграшыў адным грахом, а потом і другі, і трэці, і чацвёрты. Чаму? Таму што яны паміж сабою звязаны, гэтыя хоры. Вось. І таму прыводзяць яшчэ іншых. Як выпіў, то тады і закурыў, і тады і саграшыў, і з дзяўчынай, і тады і што робіць злы? І ад веры адводзіць цябе. Вось. А калі ад веры адвёў, кажаш, а і касцёл, а пра гэтую чысціню навучае не так, і тое не так, ён сам грэшны, то я ведаю, атрымліваецца ўжо больш, чым Біблія, больш, чым вучэнне касцёла, это называется ганарыстасць. А дзе я ўжо спрабую гуляць з Панам Богам, там, дзе я ўжо сам сабе парадак. Это грэх сатаны, праціўніка. Іншымі словамі, пыха, гардыня. Вось такая кар'ера ў чалавеку. А мы накіраваныя да іншай кар'еры, да святасці. І тут ёсць таксама свае хоры, свае ступенькі. Нездарма у дзённіку святой Фаустыны монахиня піша, што неба ёсць твар у чалавека, які намоліцца ў касцёле адарацыю гадзінную, да, выходзіш, ну, зусім іншы твар, зусім іншы чалавек, да? Выйшаў з касцёла, кінуў слова, другое, трэцяе, і знікла. Знікла. Называется ласка Божия, а яна вот знікла. Чаму? Таму што ласка Божия будуецца на чым? На натуры нашай здаровай, это значит, на наших цнотах. Веры, надзеі, любові. Асноўных, да, тэалагальных, кардынальных, разважлівасць, справядлівасць, устрыманасць, мужнасць. Моладзь, памятаеце, зараз гадзінку назад пра гэта разважалі. Ёсць іншыя. Умеркаванасць, чысціня, руплівасць, шчодрасць, пакора і любоў. І трэба паглядзець, што калі я выходжу з касцёла альбо са споведзі, супраць усіх гэтых цнотаў, якія зараз пералічылі, паўстае вораг нумар адзін. Святы Феафан Затворнік, калі я не памыляюся, казаў, што ворагам нумар адзін супраць усіх гэтых цнотаў, ведаеце, што з'яўляецца? Многословие. Игнатий Брынчанинов, православный біскуп, он нават у православной церкве святы, он казаў, што з многословием не узрастеш ні ў адной цноце. Ні ў власной цноце. А калі цноты няма ў мяне, ось усіх гэтых, то атрымліваецца, што ласка Божая ў нас не можа прарасці. І тыя сакраменты, малітвы, якія мы прымаем іх знешне, але не сэрцам. І у духовнасці ёсць такое паняцце, як уваскрасенне ласкі, а часам яе называюць уваскрасенне сакрамента. Вот мы канфірмацыю прынялі, бежмаванне, да? Якія ёсць плады Духа Святога? Прынамсі, колькі пладоў Духа Святога? Это дароў Духа Святога 7. Розум, рада, мужнасць, умеласць, пабожнасць, боязь Божая, да, 7. Это рады Духа, это дары Духа Святого. А плоды что такое? По плодах распознаем. Долготерпеливость, супокой. 12, 12, 8. Дык калі наступае воскресенье сакрамента, это значит, что вот у человека сразу там учил, разумею, нават, что якая рукой молитвой молится. Я кажу, я сам этой молитвой молюсь, я читаю текст там час от часу, я и не ведаю на память. Человек так одразу, псальм по латине. Я разумею, что, ну, злый дух не будет молиться псальмом, да? Дары розныя ёсць. Пытанне ў тым, што вот яны у нас ёсць, яны реально ёсць у касцёле, толькі што у большасці ёсць перашкоды Божай ласы, што гэтыя вось дары у нас не плоданосяць, гэтыя вось рэчы у нас не растуць. І дзеля гэтага Езус і пакінуў нам прыпавесць аб зерне. Канкрэтна прыпавесць аб зерне. І што там ёсць? У сэрцы вот этой прыпавесці? Чаму яно не ўзрастае, да? Вера ад слухання, слухання ад Слова Божага. Это зерне да Слова параўнана. Вот, яно ад слухання. Слуханне что такое у духоўнасці біблійнай? Что такое слуханне? Вось першыя эти касцёлы, Арыген, які вот першы, зрэшты, тлумачыў, як разумець Святое Пісанне, Біблію, што не толькі літаральна, алегарычна, да? Духоўна разумець. Ён першы казаў, што вот успрыняцце наше, оно бывает духовное тоже. Что такое успрыняцце? Ёсць пяць пачуццяў, да? Зрок, слух, нюх, дотык, смак, пяць. Але мы духоўна таксама можам успрымаць. І вось праблема, памятаеце, у пасланні да Карынцянаў, калі б я размаўляў мовамі анёлаў, да? Вось это мова анёлаў. Уметь успрымаць духоўны свет, уметь успрымаць Божую ласку. Бо звычайна у нас які фон побач, да, тых пяці пачуццяў? Зямны фон. Постоянно, да? Крутится, все вертится, рух, хаос. Але апостол Павел кажа нам накірунак: не думайце аб тым, што зямное, а думайце аб тым, што в небе, тое, што нябеснае. І таму вось у падрыхтоўцы гэтай канферэнцыі, разважаючы на веры, абапіраўся на святога Яна ад Крыжа. А святы Ян ад Крыжа, ён кажа, што ёсць ноч веры. Ёсць такі перыяд духоўнага жыцця, такой пустыні, які складаецца з двух ночаў. Першая ноч — гэта ноч духа, ноч пачуццяў. У нас гэтыя пяць пачуццяў ёсць, і мы прывыклі напаўняць гэтыя пачуцці. Дзеля чаго патрэбныя пасты? Дзеля таго, каб ад гэтых пачуццяў крыху адысці і пачынаць услухоўвацца, усмакоўвацца, бачыць і слухаць Божае. І пасля таксама ёсць другая ноч, каб больш углыбіцца ў гэта духоўнае, ноч духа уже называецца, але гэта можа іншым разам. Вера будзе абапірацца на вот этой вось мове, слуханне Слова Божия. Калі чытаем Святое Пісанне адразу, без Духа Святого не разумеем. Дух Святы натхняе, каб мы гэта разумелі, ніяк не вытлумачыш, Дух Святы дапамагае. А каб яго пачуць, неабходна ўсе гэтыя пяць пачуццяў. І кожнае з гэтых духоўных пачуццяў, духоўнае пачуцце, альбо духоўныя вочы іх называюць, но мае сваю функцыю. Духоўны слух, напрыклад, мы можам пачуць тое, што нам Бог прамаўляе, а тое, што злы прамаўляе. Спакусы ж мы чуем, на это адкрытыя. Смак мы можам засмакаваць асалоду духоўную. Падчас малітвы нам такой смак сатана дасць. А як добра тут, ой, як добра. Як добра і паспяваюць. А салодкасці духоўныя. Вот. А ты пакліканы каяцца перад Богом. Смиренно-мудрию, кажа одно церковно-славянское слово, споведаться, конкрет у тебя быть, мясо духовное павінна быть. А сатана, бачыце, ён гуляе на гэтых салодкасцях духовных. Як ты вучышся гэтай анёльскай мове, і он добрый перекладчик, ён умее подставиться, як анёл света, подставиться и сябе вот зводзіць. Таму тут неабходна, як кажа святы Падрэ Піо, для дзяцей салодкасці духоўныя неабходны для дзяцей. Пустыня неабходная, кажа, цярпенне, крыж, вось гэта нам карыснае. Ну і цяпер вельмі важна памятаць, што асабліва мы, беларусы, мы шмат нацярпеліся псіхалагічна. Паставу ахвяры прымаць не трэба. Вось што. У нас адвент, вот, мы тут это всё. Шматкуем, плачам, вот, грэшныя людзі. И в Беларуси это вот есть такая проблема. Мы шмат нацярпеліся. У нас шмат пакутуюць і сем'і ад розных праблемаў. Вось. Трэба выходзіць з паставы ахвяры. І як выходзіць? У Езуса, як мы вот з моладзю размаўлялі перад гэтым, у яго крайнасці, у яго залатая сярэдзіна ва ўсіх крайнасцях. Да? Мы вот з моладзю размаўлялі, што чалавек можа быць інтравертам, экстравертам, альбо такім скромным, вот, альбо такім вот душа кампаніі. Да? А Езус, ён умее і так, і так. Ён у пустыню памоліцца, у сад аліўны, вот, і прамаўчыць перад Пілатам. Да? А з іншага боку, ён прапаведнік прапаведнікам усім прапаведнік. А ў яго залатая сярэдзіна. Дык вось і тут, калі мы разважаем пра веру, Езуса Хрыста у цэнтры две крайнасці, якая называецца смутак, уся духоўнасць крыжа, якая называецца радасць. Іншымі словамі, Вялікі пост, 40 дзён, і адвент, радаснае чаканне. І ў хрысціянскіх аўтараў, асабліва гэта на ўсходзе апошнія 100 гадоў, 100 гадоў вельмі падымалі ось такое цнота, якая называецца радасць і печалі па-стараславянску, па-царкоўнаславянску, радасць і печалі. Як бы у Езуса яны цнота уся паяднаная. Не можа быць толькі радасць, не можа быць толькі смутак. Смутак — это знак таго, што смутак, Эвагрій казаў, калі не памыляюся, это шлях да пекла. Веселая перспектива. А что такое радость? Так само можно сказать, и радости земные, они так само шлях не ў той бок. Вось. Потому что радостями, ну, человек не будет такі глыбокі. Вот. То у нас, глядзіце, сатану неёмка, каб мы былі на залатой сярэдзіне, у цноце умеркаванасці, да? Нас жа кідае ў бакі. Альбо гулянкі, да, ну оторвусь, я ж на Вялікі пост пасціўся. Альбо, ну, Вялікі пост прыйшоў, то ўжо надо браться за сябе, да? Як бяруся за сябе, прыходзіць хто? Называем это полуденный демон. Полуденный демон. Дух уныния. Дух уныния. Это не депрессия. Это дух полуденный, які цябе у духоўны смутак уводзяць. У нас пасля рэформы гэтых сямі цяжкіх грахоў мы называем цяпер гэты грэх духоўная лянота. Лянота. Традыцыйна па лаціне называецца акцэдзія, альбо ў духоўнасці ўсходні дух палудзены. Ён сярод дня прыходзіць, цябе просто мучае. Так што апісвае Эвагрый, як духоўнік, монах глядзіць у кнігу, потом на сцяну, на акно, вот, потом з манастыра яго выводзіць, каб толькі уцікаў. Это такая вот, як мы кажам, смутак такі. О. І супраць гэтага варта змагацца. У нас ёсць, бачыце, две крайнасці. Это радасць і вось такі смутак. Это духі, это духі. Тут вельмі важна, каб мы прынамсі крыху аздараўляліся з псіхалагічных рэчаў, вот, каб потом яны не блыталіся з гэтымі духоўнымі. Бо, бачыце, мы ў духоўнасці ўжываем тыя ж самыя, вельмі часта тыя ж самыя тэрміны, словы, гнеў. Ёсць эмоцыя гнева, яна добрая. А ёсць грэх гневу. Так. Ёсць дэпрэсія, а ёсць лянота, да, уныние. Ёсць смутак як перажыванне эмоцый, як смутак па Касьяну Рымляну, ну, як грэх. О. І глядзіце, у нас вось такі вось букетик собираўся. Як же гэтага ўсёга вылазіць? Верай, верай, вера яна ўзрастае. Кожны з гэтых грахоў, заганаў. Характар, імя, за якім ёсць дух, за якім ёсць дух. Чаму мы называем духоўнасць духоўнасцю? Гэта не маральная тэалогія. Духоўнасць называецца, таму што гэта навука пра духаў. Яны жывыя, гэта не сімвал. І перад кожным выпрабаваннем мы змагаемся з канкрэтнай асобаю. І ў нас для гэтага сёння на разважанне ёсць вот гэты шчыт веры. Як змагаемся? Вяртаемся да словаў Петарума. Калі хочаш з іншых выгнаць, выгані самога сябе. А каб выгнаць самога сябе, трэба верыць у тое, што Езус даў табе моц, каб выганяць. І глядзіце, сакрамент хросту адбыўся, і мы атрымалі моц, уладу ад Бога выганяць злога духа, прынамсі са свайго жыцця. А веры няма. Разумееце, сакрамент унутрана адбыўся, а знешне, кажу, думкам адысці, яны не адыходзяць. Замкнуты круг. Замкнуты круг. І ведаеце, што гэта такое? Да якога мы пачуцця зараз прыйшлі? Дух уныния. Дух уныния по замкнутому кругу нас заўсёды вядзе. Выхода нету. Дух уныния, ён па-іншаму называецца дух адзіноты і безнадзейнасці. Пра надзею мы наступны дзень будзем разважаць. Вот. У цябе няма выхада. Вот ты зараз на канферэнцыях пачуў гэтыя заганы, вот, заблытаўся, хаос нейкі, сіл няма, вот, адагнаць. І ўсё. Адчулі атмасферку, да? Цяпер. Так мы будуем, вычуваем, адчулі, магчыма, я веру, што вы чуеце гэты смак гэтага духа. Я яго адчуваў перад рэкалекцыямі. Вот. Такое выхада няма. О, адчуваеце? Не ведаю, хтосьці адчувае вот такую? О, некаторыя, прынамсі, добра адчуваюць. Выхада няма. Гэта душок такі. А які дух Божы? Не дух страху, дух любові, мудрасці, дух супакою. Ён заўсёды табе падкажа, ён цябе накіруе. Не думайце, што казаць. Сам дух будзе заступацца за вас, будзе сам казаць стагнаннямі невымоўнымі. Бог пастыр мой. О, пачынаем, канцэнтрацыя мяняецца. Гэта называецца змена кантэмпляцыі, змена сузірання, змена свайго погляду. З канцэнтрацыі на злога духа зрабілі погляд наш на Духу Святым. А што такое грэх? Гэта адварот ад Бога і зварот да стварэння. Сатана — гэта таксама стварэнне. Духу уныния — гэта таксама стварэнне. Рэчы — гэта таксама стварэнне. Трэба заўсёды выходзіць з гэтай атмасферкі і глядзець на Бога, на Езуса. І таму Езус сказаў, што вось у цэнтры, адно з цэнтральных момантаў, якія Езус сказаў, гэта слова чуванне, чувайце. А гэта наш позірк. У Мінску столькі касцёлаў, можам канцэнтравацца ў бок Найсвяцейшага Сакрамента. Сузіраць мы можам духам таксама і на адлегласці. Езус часта, як маліўся, што ён рабіў? Які ў яго быў жэст? Узносіў свае вочы ў неба. І вось, шаноўныя браты і сёстры, таму, калі ёсць праблемы з верай і не можам сканцэнтравацца на правільным, то сёння Слова Божае нам кажа да Ахаза: прасі аб знак. Прасі аб знак. Можа, хтосьці з вас аглядаў інтэрв'ю арцыбіскупа недавно. І ён казаў пра чырвоны касцёл, які быў вот знакам у Мінску. Так? Прамаўляе. Вось таксама у нашым жыцці ёсць такі вот знак. Я зараз крыху падрыхтую вось да таго, як разумець гэты знак. Усе сакраменты — гэта знак ласкі. А зараз паволі падвяду, як гэта правільна ўспрымаць, каб пасля былі плады з ласкаў. рэкалекцыі, з кожнага сакрамента, са споведзі. Крыху з Бібліі пачнём. Справа ў тым, што агульна вось гэты дух, якога мы зараз адчулі ў ныне, да, дух ляноты, ён на каго нападае? На монахаў. Альбо ва ўсходняй духоўнасці мы называем яго асабліва старец. Старец. Чым? Адзінота, бясплоднасць, безнадзейнасць. Ось, усе сінонімы гэтага духа, да? Эльжбета у старости своей. Анна молилася при Захарии, маці Симеона. Сама молилася, плакала. И там этот дух, душок, у ей адзіноце. А что такое быть без детей? У Палестине это значило, у Израиле это значило неблагословление. Бо з твайго роду, значыць, нават няма надзеі, што прыйдзе збаўца Езус Хрыстус, што прыйдзе Хрыстос, памазанік, які збавіць. Это ганьба была. Вот. Благословление было от кого? От дзяцей, якіх маеш на калені. Габрэйскае слово благословление, ведаеце, яно паходзіць ад слова калені. Дзіцяці на каленях трымаеш. Ад гэтага благословления, ад гэтага вернасць Пану Богу, ад гэтага вера. Таму нават калі слуга складваў прысягу свайму гаспадару, ён клаў сваю руку, ведаеце, куды? Сюды. На калена, блізка інтымнай часткі. Ось. І такім чынам дух ён прыходзіць, калі чалавек ён як старец, ён мацнейшы, ён хоча мацней з верай. Вот, калі ўжо як Абрагам, як Сара, як Анна, яны ўжо вось мацнейшыя верай, яны моляцца. Будь што будзе, да? Глядзіце. І тут, калі мы, я веру, што вы таксама імкнецеся да гэтага стану, і таму вас спакушае. І калі мы хочам быць як старцы, то гэты дух заўсёды кліча на дапамогу іншага духа. Гэты дух уныния, дух ляноты, дух адзіноты, дух безнадзейнасці, ён кліча на дапамогу іншых. І першы дух, пра якога, адзін з першых духаў, пра якога ў гэтай сітуацыі нам кажа Святое Пісанне, гэта дух Беліал. Калі бясплодная Анна молится, как иметь свое дитя, она что? Плачет. И был там святар, які падыходзіць і кажаш, ты нягодная. Да? Что ты молишься, потому что напилась вина. А она что отказывает? Я не негодная. А на габрэйскай мове гэта значыць, я не маю Беліала. Быў такі дух, быў такі божок на той тэрыторыі, я не негодная. Дух нягоднасці. Вот усе гэтыя бар'еры для Божай ласкі, нягоднасць, непрабачэнне самого сябе, пачуццё ахвяры, агрэсара, ўсё, што нас падаўляе. Ведаеце, розніца ёсць паміж духам прарочым і дух фальшывага пророцтва ў чым? Дух фальшывага пророцтва ён заўсёды цябе падаўляе. Потому что бывае, з працы вяртаешся, апушчаны, правда? Ось. Ты ўсё добра зрабіў, у цябе... Я часам нават вот, бачу, як чалавека, ну, позораць просто, да? Вот. Такая, ну, так пра яго ўжо гавораць, просто дзіву даешся. І думаю, що ж ён такого доброго зрабіў, правда? Як той пророк Ілля. Подавили, смерти собі хотів. А ты завели утекал. Вот. Уже просил себе смерти. Подавил. Вот, дух фальшивый, дух Иезавели был. А дух пророчий який? Который уздымае. Памятаеце, вось, як Як мы пачалі пералічваць словы пра Духа Святога, пра тое, што Пан пастыр мой, это дадае такой вось канцэнтрацыі на Божым, на святле, на ласцы, на супакоі. Езус уваходзіў, ён нёс святло, вы святло свету, вы соль зямлі. Да? І вельмі важна глядзець, якім я духам кіраваны. Паходзіш да сваёй сям'і, як тая прарочыца Анна малілася, і святая сказала: «Ты негодная», каб яна не адкінула, як падобна мы ад сваіх начальнікаў, гэтыя словы ці сяброў. Прыходзім дамоў такія, і на сваіх дзяцей, і на мужа, кожны атрымаў сваё. Трэба ўмець гэтага духа адкінуць, гэтага фальшывага, да? Это ж все манипуляции. Нас опускают просто. А это что называется? Это называется формация. Формация. Злы дух не дае нас увайсці ў сваё сэрца, і мы знаходзімся па-за сэрцам. І святая Тэрэза называла знаходжанне па-за сэрцам магчымасцю, што мы становімся як злыя духі. Таму, калі я маю загану блуду альбо гневу, я нашу сабе функцыю гэтага злога духа, і злы дух выкарыстоўваць. Новае імя — это толькі крык, это толькі барацьба за кожную цноту. Каб увайсці ў сэрца, вот тут па-за сэрцам, а тут, кажа святая Тэрэза, у сэрца. Ёсць два інструмента, каб у сэрца увайсці. Якія? Святая Тэрэза кажа, першая — гэта малітва, і найчасцей яна ў нас што? Ёсць. Прыходзім і кажам: «Ойчанька, нешта малітва не дапамагае», правда? Таму што другое ёсць, другі інструмент. Святая Тэрэза кажа: разважанне. І ведаеце, чаму я здзівіўся? Калі я чытаў, яна па-іспанску пісала, калі чытаў рускі пераклад, слова «разважанне» адтуль выкінулі. Страшная рэч. Это вельмі важна ў духоўнасці, разважанне. Чаму? І зараз больш-менш да сэрца падыходзім сённяшняй канферэнцыі. Святы Ян ад Крыжа казаў, для чаго нам патрэбна вера. Памятаеце, я вам тры сферы назваў: розум, памяць і воля. Іх трэба ачышчаць, да? Каб слабаволля не было, каб памяць там не грузіла нас падчас малітв, і розум. Дык вось, на самой справе вот эта вера, яна патрэбна для нашай галавы. Малітвай мы молімся, яно асвячае наш розум. Пасля малітвы лягчэй думкі ідуць, да? Але не хапае, акрамя малітвы, другога інструмента, які называецца назва. Цяпер, а што ўключаць у маё разважанне? З моладзю мы з вами, з моладзю крыху размаўлялі, што супраць нас ідзе інфармацыйная вайна, пастаянная такая вот. Думкі лезуць, хаос. Ты не ведаеш, што рабіць. О, такая атмасферка уже, памятаеце, так, безнадзейнасці, вот, што рабіць, это столькі тут на расказана, да, канцэнтрацыя, всё, мы не ведаем, губляемся. О. А што робіць разважанне? У разважанні каталіцкай духоўнасці канкрэтную праблему называеш, як Адам, вяртацца да раю, называць усё по катэхізісу, якія ёсць заганы, якія ёсць цноты. Нам трэба праз разважанне стварыць структуру, што на чым палягае, ад чаго пачынаць. Прыходзіш да спаведніка, прадстаўся, ён кажа, сказалі сваю праблему, ён адказвае: «Я не знаю». Хотели б такого? Не. Бо вось той узровень старца, духоўнага кіраўніка, тое, у каго тут уладкавана, прынамсі ў розуме, ось, што да чаго, якія там ёсць правілы распазнання злога духа, ну, от, з чаго пачынаць, ось, якія ёсць грахі, якія ёсць заганы, якія ёсць правілы. О. Таму змест разважання — гэта катэхізіс. Малітоўнік «Ойча наш» маеце? То вам так задам. Хто хоча духоўнасцю займацца? Задам метад ігнацыянскі, святога Ігнацыя. Вось малітву вы маеце, а зараз пра другое, пра разважанне. Гэта прыкладна на год працы. Кожны дзень браць прынамсі 5 хвілін разважання. Чытайце, знаходзьце, што гэта такое праз інтэрнэт, праз разныя кніжкі, але тэму выбірайце. І святы Ігнацый казаў так: спачатку разважаеш пра волю. Дзянёк падумай пра волю. Што такое воля? Вот. Што такое воля? А ў католіка павінен быць адразу адказ. Што такое воля? Воля – гэта тое, тое, тое. Гэта толькі разважанне. Думаць трэба, сядзець. Гэта не кніжка пачытаў, гэта надо думаць, перажываць. Я ж дактарат пішу, нам кажуць, тое, што ты там прачытаў, ты не можаш сабе ў дактарат узяць. Табе надо перажываць, гэта самому напісаць. Як перажуеш, вот тады ўжо можаш растлумачыць. Бо як сам не разумееш. Як адзін прафесар казаў, столькі лекцый прачытаў студэнтам, што і сам зразумеў. Вось, у мяне нават так бывае. Вось спрабуйце, сам сабе тлумачыць. Святы Ігнацый казаў, калі нешта не разумееш, да, прадстаў сабе, зрабі разважанне, як быццам бы ты стаў побач самога сябе, і што ты сам сабе падкажаш. Вот. Можам проста літаратурку адкрыць і прачытаць. Што такое воля? Што такое розум? Што такое памяць? І дзе чытаць? Дзе чытаць? Глядзіце, усё, што я зараз скажу, гэта мы чытаем, усё. Толькі не з хрысціянскіх крыніцаў. І потым у нас структура абы якая. У нас ужо ёсць структура тут, нас сфармавалі. Толькі не на традыцыйнай біблійнай духоўнасці. Вось, і часам гэту структуру трэба трошку парушаць. А наступнае пасля гэтых трох сфераў 7 грахоў цяжкіх узяць, 10 Божых запаведзяў, цноты, 3 галоўныя, 4 кардынальныя, пасля малітву «Ойча наш». Кожнае слова з «Ойча наш» разважаць на дзень. Мне гэта 10 год заняло. Усе вот эти вот схемки з рахунку сумлення, з катэхізіса варта проразважаць. Ферштейн. Вось, вам пакідаю два слова пра сённяшнюю веру. Два інструмента. Гэта вера і разважанне. Няхай Бог вас на гэтую практыку благаславіць. Для Бога няма нічога немагчымага, таму з вераю ўзнясём да Яго нашы супольныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб прыйсце Езуса Хрыста напоўніла яго радасцю і спакоем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу Айчыну, каб усе яе жыхары жылі ў згодзе і братняй любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за церпячых і самотных людзей, каб знайшлі яны палёгку ў добразычлівасці і клопаце сваіх бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі Рамана, інтэнцыі ўсіх, хто удзельнічае ў рэкалекцыях, тут у капліцы, і тых, хто злучаецца з намі праз анлайн-трансляцыю. Просім, каб Дух Святы вёў нас у гэтым пазнаванні і практыкаванні нашай веры, нашай малітвы, разважання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлую Францішку, за ўсіх нашых памерлых, блізкіх і парафіянаў. Просім аб прабачэнні і ласкі жыцця вечнага ў Божым валадарстве для іх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб на ўзор Марыі прынялі ў свае сем'і Хрыста, які прыходзіць на свет, і дазволілі Яму прабываць у нашых сэрцах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, выслухай малітвы, якія мы да Цябе ўзносім, і ўчыні ласкава, каб мы, прымаючы ўдзел у эўхарыстычнай ахвяры, змаглі годна падрыхтаваць наша сэрца да прыйсця Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць праз усе вякі вечныя. Амэн. Маліцеся, браты і сёстры, каб дары вашы прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Усемагутны Божа, прымі гэтую найсвяцейшую ахвяру і праз удзел у гэтым сакраменце спашлі нам дары, якіх мы з вераю асмельваемся чакаць. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. У сэрцы. Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Яго прадказвалі ўсе прарокі, Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю, Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён надае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе, поўных удзячнасці ў малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Мы просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя в хвале. Знаючы смерць і паўстанне Твайго Сына, даруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Дасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, святым Юзафам і Абраннікам, святымі апосталамі, нашымі заступнікамі, святым Янам, святым Максіміліянам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Бог нас так полюбіў, што даў нам свайго Сына як Збавіцеля, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашы, дапамажы нам міласэрнасцю Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, дарыць яму супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Спакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. сказаў Марыі: «Ты зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус». Нумар 23. Захавай у сваёй апецы Тваіх верных, якіх корміш хлебам нябесным. І ўчыні, каб удзел у святой Эўхарыстыі прынёс нам сапраўдны супакой і радасць. Праз Хрыста, Пана нашага. Заўтра другі дзень рэкалекцый, святая імша зранку рэкалекцыйнай у 8, у 12 і у 19 гадзін. Дадаткова спецыяльна для дзяцей навука рэкалекцыйная у 10:30. Мы запрашаем, былі таксама і дзеткі, для магчымасці споведзі, каб падрыхтавацца да святого Божага Нараджэння і скарыстаць гэтага благаслаўлёнага святога часу нашага аднаўлення. А на гэты вечар, на практыкаванне малітвы і разважанне прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Хай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю Благадаццю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія да згубы душ снуюць па свеце. Амэн. Святейшее сердце Иисуса, Змілуйся над намі. Незаганное сердце Марии, Будзь нашым паратункам. Святый Архангеле Михаиле, Маліся за нас. Анёл Панскі звеставаў Панне Марыі, і зачала Духа Святога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Будзь я слуга Панская, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. А Слова сталася целам і пасялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай.